Беларусь, дзе праваабаронцы прызналі палітзняволенымі 271 чалавека. Гомельца прысудзілі да 3,5 гадоў за падпальванне табакеркі, а рок-музыка Ігар Банцар абвесціў сухую галадоўку. Сёння 3 сакавіка ўсе самыя важныя падзеі дня абмяркуем у жывым эфіры студыі Белсат. Аліна Коўшык. Пачынаем. Хотим поблагодарить всех честных журналистов, особенно наших героинь девушек. Независимым СМИ, блогерам, телеграм-каналам, потому что они говорят правду. По совокупности того, что я услышал, все идет война. Их, наверное, мало что может коронуть. Это наши только сердца можно затронуть. Предавая закон, вы предаете не только своих родных и близких, вы предаете себя. Яму помсцяць за гэтыя яго перформансы, якія былі гучныя, пра якія размаўлялі людзі, якія былі ў інтэрнэце. І вось гэта прывяло яго за краты. Спокою нам не дадуць. І адмовіцца ад чырвона-белай сцяга і пагоні, з якіх фактычна пачыналася ў 2014 годзе крама, мы таксама не можам. Іх пыталіся пра стасункі з нехтам і папярэджвалі аб адказнасці за ўдзел у экстрэмісцкай дзейнасці. Учора ў Менску затрымалі 24 асобы, у тым ліку блогерку Вольгу Такарчук і старшыню вольнага прафсаюза студэнтаў БДУ Александра Паршанкова. Вольга Такарчук дагэтуль застаецца ў ізалятары на акрэсленай. Па папярэдняй інфармацыі абвінавачваюць у абразе суддзі. Быць блогерам у Беларусі цяпер не менш бяспечна, чым быць журналістам. І вось гэтую тэму мы абмяркуем з Андрэем Бастунцом, старшынёй Беларускай асацыяцыі журналістаў, які з намі на сувязі з Менску. Добрый вечар, вітаю. Добрый вечер. Спадар Андрэй, вось мы назіралі, папярэдня была такая хваля, калі ўлады застрашвалі журналістаў, праводзілі вобшукі, асабліва ў рэгіянальных выданнях. А вось на гэтым тыдні мы бачым, што взяліся за адміністратараў тэлеграм-чатаў. Чаму цяпер яны? Чаму яны небяспечныя для ўладаў? Ну, я б не ўжываў слова «цяпер». Гэта адбываецца ўжо цягам усяго мінулага году. Быў ціск на блогераў ад пачатку, яшчэ нават да абвяшчэння выбараў ён пачаўся, і шмат хто з блогераў ужо даўно знаходзіцца за кратамі. Таму гэта працяг звыклай палітыкі ўладаў, якая накіравана супраць свабоды выказвання ў краіне. Іншае пытанне, чаму ось такія хвалі адбываюцца, як была хваля, напрыклад, 16 лютага, калі пайшлі з ператрусамі і вобшукамі у беларускія праваабарончыя арганізацыі, да журналістаў, да бажы ў тым ліку. Ці вось учора, калі другога да ўчора, калі прыйшлі да блогераў, тут сама кампанейнасць, вось кампанія, якія праводзяцца, она паказвае, што гаворка ідзе ў тым, што гэта такі відавочны ціск для таго, каб застрашыць тых асобаў, якія маюць дачыненні да вось гэтых супольнасцяў, да супольнасцяў журналісцкай, праваабарончай, да супольнасці блогераў. Я бачу ў першую чаргу ў гэтым сэнс, і відавочна, што гэта звязана з тым, што ўжо пачалася вясна, і ўлады баяцца вясновых акцый пратэста, якія могуць узнікнуць бліжэйшым часам. Спадар Андрэй, вось мы запыталі напярэдадні нашай праграмы літаральна сёння жыхароў Менску пра тое, каму яны больш давяраюць. Ці праўладным журналістам, ці незалежным і блогерам, і чаму. Давайце разам паслухаем іхныя адказы і потым абмяркуем.
все-таки предпочтение дам независимым СМИ, если рассматривать именно в целом вообще эту информацию. Не знаю, мне кажется, что она более правдивая, нежели государственная, потому что государственная нам показывает все-таки ту информацию, которую не хотят, чтобы мы видели. Единственный канал, и то радиоканал, который я уважаю, это канал «Культура» белорусский. Хоть музыка классическая и прочее не мешает работать и так далее. Не наводит на грустные мысли, что называется. А в плане доверия? А в плане доверия не доверяю решительно, как и всей этой системе, которая вот сформулировалась как раковая опухоль на теле белорусского народа. Независимым СМИ, блогерам, телеграм-каналам. Потому что они говорят правду. Независимо. Почему? Ну, потому что провластные СМИ один день говорят одно, второй день другое. Соответственно, какое к ним доверие? Нет, не БТ ни в коем случае. Ну, читаем Телеграм, онлайнер, Тутбай. Независимо Тутбаю. А почему? Потому что неправду пишут. Мне больше нравятся БТ государственные. Я смотрю Лукашенко, мне нравится. Новости показывают, то есть современные. Больше ничего. Больше основные новости наблюдаю за новостями. Я верю своим глазам, То, что я вижу, то и это. А фотографии, сейчас век цифровых технологий, поделать можно все, что угодно, сказать можно все, что угодно. И наша задача уже основная самим выбирать и фильтровать то, что мы получаем. Может быть, Тутбай чуть-чуть. Да и то не все. В зависимости от раздела. Если политика, то там верить ничему нельзя. А на БТ? Не знаю, я не смотрел БТ. Поэтому не могу сказать. Конечно, то, что пишут в Тутбай и в соцсетях. Почему? Потому что это же все видно, что там все ложь, а в настоящей жизни что происходит. Петро Андрей, ці ви згодні з міркуваннями тих людей, яких нам удалося опитати? Збольшого зрозуміло, бо міркування різне, звісно ж. Кожен чоловік має право на своє міркування. Я можу бути ім, яно може не супадати з моїм, казати згодна з ім ці не. Гэта вельмі цяжка. У мяне ёсць асабістае меркаванне да таго, што сябе уяўляе дзяржаўныя сродкі масавай інфармацыі. І якое гэта меркаванне? Давайте подзяліцеся з намі. Я скажу, што Баш займаецца моніторынгам палітычных праграмаў і цалкам я магу сказаць, што навінныя праграмы беларускага тэлебачання яны з'яўляюцца прапагандысцкай прадукцыі, і гэта, можна сказаць, інфармацыйнае забеспячэнне той вайны, якую зараз дзяржава абвесціла часткі насельніцтва гэтай дзяржавы. Можа быць, іншая частка, якая не трапіла пад гэтыя ваенныя дзеянні, яна можа быць і ўспрымаць гэтыя праграмы нават і з радасцю. Што тычыцца тэлеграм-каналу, тут ёсць адна хіба, гэта хіба, ім бракуе верыфікацыі інфармацыі, якая ідзе. Традыцыйныя незалежныя медыа збольшага якраз такі правяраюць інфармацыю і даюць яе узважана. І таму я думаю, што ўлады робяць вялікую памылку, калі спрабуюць менавіта такія традыцыйныя медыі заціснуць, задавіць, бо менавіта яны, паўтаруся, даюць інфармацыю больш набліжаную да журналісцкіх стандартаў, а не толькі меркаванні ці ўкіды. Ты людзі, якія з'яўляюцца спажыўцамі інфармацыі, мусяць вельмі мудра абіраць крыніцы таго, дзе яны карыстаюцца інфармацыяй, бо сапраўды зараз вельмі шмат фэйкавай інфармацыі, і трэба адсочваць гэта, асабліва вельмі шмат і тэлеграм-каналаў, і ютуб-каналаў, якія падаюцца за медыа, насамрэч медыямі не зусім з'яўляюцца. Шаноўнае спадарства, спадару Андрэй, дзякую вам вялікі за гэтую размову. З намі на сувязі быў старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэй Бастунец. Тым часам улады працягваюць атаку на незалежныя беларускія медыі. Цяпер за кратамі сядзяць ажно 9 журналістаў. Сярод іх і нашыя калежанкі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова, якім прысудзілі па 2 гады пазбаўлення волі за стрым з плошчы пераменаў у Менску. За тое, што дзяўчаты годна і смела выконвалі свае прафесійныя абавязкі. За тое, што казалі праўду.
я себе сказала, што я буду трымацца, я вытрымаю, дзеля маёй працы гэта таго заслугоўвае. Не справа, ні ў ніякім шантажы, ні ў ціску, гэта мой усвядомлены выбар, абмяжоўваць які я не лічу неабходным. 22-гадовая памочніца пракурора Аліна Касьянчык, якая фігуравала як абвінаваўца, прынамсі ў 4 гучных палітычных справах, так адказала на пытанні сваіх аднакласнікаў. Цікава, што раней яна навучалася ў ліцэі БДУ. Высілкамі гэтай вельмі маладой памочніцы пракурора нашай рэдакцыйнай сяброўкі Даша Чульцова і Каця Андрэева застаюцца за кратамі ўжо 108 дзень з больш як 700 ім прысуджаных. А са мной на сувязі Ігор Ільяш, журналіст і муж Каці Андрэевай. Ігор, добрый вечар. Прывітанне. Ну вось сёння гэты адказ Аліны Касьянчык стаўся адной з такіх навінаў вось у справе дзяўчын, і ты таксама публічна адказаў вось на гэтае становішча гэтай дзяўчыны. Давай раскажам нашым гледачам, вось якое твоё меркаванне на гэты конт, і ці сапраўды вось такі усведомлены выбар, як піша спадарня Аліна, гэта слушны выбар. Ну, я звярнуў увагу перш за ўсё на тое, што яна безумоўна старалася ў сваім адказе неяк так сфармуляваць, каб не сказаць нічога лішняга, але ўсё роўна праговарылася, бо в апошнім сказе яна кажа, што ну вось у вас свае погляды, звяртаецца да аднакласнікаў, аднакурснікаў, у вас свае погляды могуць быць, у мяне свае і гэтак далей. Ну, насамрэч вось гэта і выдае яе тое, што яна робіць насамрэч, ну, удзельнічае ў злачынных дзеяннях. Бо права, закон – гэта рэчы, якія не маюць ніякага дачынення да чыйхто перакананняў. Гэта аб'ектыўная з'ява, з'ява нейтральная, а закон сам па сябе, права само па сабе не можа быць там за Лукашэнку ці за перамены. Гэта, а вось калі кідаеце за краты людзей невінаватых, калі кідаеце за краты людзей толькі за тое, што яны выконваюць свае прафесійныя абавязкі, вось гэта мае дачыненне так да перакананняў. І мяркуючы па ўсім, Аліна Касьянчык аднойчы вырашыла, што мэта апраўдвае сродкі, што дзеля таго, каб, ну, імаверна, зрабіць выдатную кар'еру прокуратуры, яна мусіць кідаць за краты невінаватых людзей. І сапраўды, калі так, то гэта яе усведамлены выбар, безумоўна. Але тады не трэба крывадушнічаць і прыкрывацца правам, юрыспрудэнцыяй, законам, правасуддзем. Ну, так і скажыце, што сапраўды гэтыя Каця і Даша не вінаваты. Але мы лічым, што яны мусяць сядзець у турме, бо яны для дзяржавы, для рэжыма ворагі, яны лішнія людзі для рэжыма Лукашэнкі. Таму вось яны мусяць сядзець у турме. Вось гэта было б шчыра і паслядоўна. Сапраўды, з гэтага пункту гледжання я мог бы пагадзіцца з Алінай Касьянчык. Сапраўды, погляды бывают разные. Як я і напісаў, сказаў, агучыў у сваім адказе, што сапраўды у Роланда Фрейслера, вядомага нацысцкага суддзі, былі адныя погляды, а удзельнікаў супраціву Ганса і Сафі Шоль, якіх ён пакараў смерцю, былі іншыя погляды. Ну, всім зразумела, ніхто зараз не спрабуе аналізаваць той вырак, напрыклад, з пункту гледжання закона. Было натуральна, быў злачынны рэжым, які караў за іншадумства. Все зразумела. Вось такі усведамлены выбар робіць і зрабіла ўжо Аліна Касьянчык. Гэта, безумоўна, сумна. Але сапраўды гэта трэба успрымаць як факт. Ігор, в пятніцу адвакаты падалі апеляцыю справы Кацярыны і Дашы. Ці ёсць нейкая інфармацыя, які наступны крок і на што ты спадзяешся?
Ну, пакуль ніякай новай інфармацыі не было, мяркуючы па ўсім нават не размеркавалі на суддзю і дакладна не прызначылі яшчэ паседжанне па апеляцыйнай скаргі. Сама скарга, ну, яна будуецца на тых жа аргументах, на той жа логіцы, што і сама лінія абароны падчас судовых паседжанняў, то бок адвакаты падкрэсліваюць, што не проста Каця і Даша не рабілі нейкіх злачынных дзеянняў. Самого злачынства, факта злачынства на плошчы Пераменаў не было, бо не было ніякіх беспарадкаў там. І таму у гэтай скарзе адвакаты патрабуюць і апраўдаць, адмяніць гэты вырак, апраўдаць дзяўчат, ну, і спыніць, в прынцыпе, вытворчасць па гэтай справе. Ці спадзяюся я на нейкі вынік падчас разгляду апеляцыйнай скаргі? Ну, вельмі цяжка сказаць. Канешне, зараз няма веры ў саму сістэму правасуддзя. Было б дзіўна, калі б гэтая вера зараз заставалася. Але трэба разумець, што наколькі палітычным было рашэнне даць гэтыя 2 гады дзяўчатам, настолькі ж палітычным можа быць рашэнне іх адпусціць, вызваліць. Палітычная сітуацыя можа змяніцца. З гэтага пункту гледжання я таксама разглядаю магчымасць таго, што нейкія змены можна чакаць яшчэ. Ігор, ці ты сам сябе адчуваеш у бяспецы? Я думаю, што зараз ні адзін чалавек у Беларусі не адчувае сябе ў бяспецы, тым больш не адчувае сябе ў бяспецы журналіст. Натуральна не. Я фактычна з моманту арышту Каці хожу з таким трывожным чамаданчыкам, заплечнікам, дзе ёсць усе рэчы неабходныя на першы час у турме. І, ну, я разумею, што, канешне, за мной могуць прыйсці ў любы момант, як і, в прынцыпе, за большасцю журналістаў, якія зараз працуюць у Беларусі. Ігор, дзякуй табе вялікі, трымайся, калі ласка, спадзяюся, што ўсё ж такі гэтага не адбудзецца. Ну і трымаем кулакі за апеляцыю. З намі на сувязі з Менску быў журналіст Мушкаці Андрэевай. Ігор Ільяш, дзякуй табе вялікі. Тым часам у горадні пачаўся судовы працэс над рок-музыкам, лідарам гурта «Містер Ікс» Ігорам Бансарам. Яму пагражае да 3 гадоў зняволення паводле абвінавачвання ў хуліганстве. Гэтак сілавыя органы трактуюць смелыя перформансы музыкі, праз якія той выказваў сваё стаўленне да падзеяў у Беларусі. З дня арышту 20 кастрычніка Ігора Бансара трымалі ў адзіночнай камеры, а напрыканцы ў снежні змясцілі ў карцер. Яму не дазвалялі ліставацца і сустракацца з адвакатам. На сённяшнім паседжанні Ігор Бансар запатрабаваў весці справу на беларускай мове ды абвесціў сухую галадоўку пратэсту. Суд над музыкам працягнецца заўтра. Я ведаю толькі тое, што прапісана ў кодэксе, правда? І там пакаранне ведлу гэтага артыкулу ад штрафу да 3 гадоў. Ну, я спадзяюся, што гэта абыдзецца нейкім меншымі стратамі, правда? А што тут улады, гледзячы на тое, што адбываецца ў нашай краіне на сённяшні дзень, і якія будуць крокі і пракурора, правда, і суддзі, я тут трудна што-небудзь прадказаць. Тая музыка, якую ён грае, тая як бы свабода, якая звязаная, вот эта внутренняя свабода, якая звязана з гэтай музыкай, яна не даспадобы беларускай уладзе. Фактычна яму помсцяць за гэтыя яго перформансы, якія былі гучныя, пра якія размаўлялі людзі, якія былі ў інтэрнэце. І вось гэта прывяло яго за краты. Ні ў адной дэмакратычнай краіне, канешне, такіх драматычных наступстваў яго актыўнасць, вось гэта музычна-грамадская, яна бы не пацягнула, акрамя як вось ва ўмовах беларускай дыктатуры. Месяц таму Мінчук Максім Аксюта выйшаў на волю. Мужчыну затрымалі, калі той проста ішоў па праспекце, што зафіксавалі камеры відэаназірання. Але ў пратаколе адзначылі, што Максім крычаў лозунгі разам з вялікай колькасцю людзей. У мужчыны дзіця, якому толькі споўніўся год. Это все было 31 января. Мы с другом прогуливались от площади Независимости в сторону парка Челюскинцев. Когда мы проходили около ГУМа, рядом с нами остановился микроавтобус. Оттуда вышло 5 человек. Кто-то в форме, кто-то в гражданском. Ну и они предложили нам проследовать с ними в микроавтобус для того, чтобы проверить документы и установить личность. Мы покатались с ними в бусике, потом в какой-то
какой-то момент нас остановили и передали милиционерам, которые нас усадили в стакан УАЗика и привезли в партизанское РУВД. Там к этому моменту, кроме нас, находилось еще 12 человек задержанных. Ну и с каждым провели ряд процессуальных действий. Было несколько опросов, обыск, опись личного имущества, дактилоскопия, видеосъемка. В протоколе было сказано, что в момент задержания я размахивал руками, выкрикивал лозунги, привлекал внимание прохожих. И все это было в составе большой группы лиц. Ну, а на самом деле я просто шел мимо. Когда привезли на Окрестино, прошел обыск, снова опрос. И потом нас уже распределили по камерам. В той камере, где я находился, было 13 человек. Это была 5-местная камера. Матрасы, постельное белье, ничего этого не выдавали. Всю ночь горел яркий свет. На суде свидетель в балаклаве по фамилии Зайцев, он, вот, собственно, рассказал вот то, что было написано в протоколе. Судья на основе вот этих показаний решил наказать меня и назначил мне 13 суток ареста. 4 суток я провел на Окрестино, остальные сутки в Жодино. В Жодино уже комплектность совпала. У нас было 10 человек в 10-местной камере, но все равно условия такие, наполовину условия карцера. Например, запрет сидеть на шконках в течение дня. То есть там с 6 утра с момента подъема и до 10 вечера до отбоя присаживаться было нельзя. Тоже не выключался свет на ночь. Давали, как правило, одну порцию там, чая или киселя на двоих. И, к слову, я и многие мои сокамерники в Жодино заразились коронавирусом. Ну, там как бы все условия для этого созданы. Я решил подать жалобу в городской суд. Но каких-либо противоречий в деле не заметил, и в удовлетворении жалобы было отказано. Планирую дальше в Верховном суде обжаловать. Власть растеряна, власть не знает, что ей делать, кого ей задерживать. То есть они пытаются искать организаторов, администраторов районных чатов и так далее, но как бы часто там просто не за что зацепиться. В то же время это воскресенье, по воскресеньям вроде как проводятся акции, ну и, собственно, вот так и получается, что хватают всех подряд. Стало понятно, что это может там произойти с каждым в любой момент, и в том числе и со мной повторно. Поэтому вот я такой собрал тревожный рюкзачок, такой довольно тяжелый. В нем 5 килограмм еды. По настроению моих сокамерников никто не был испуган. Наоборот, люди еще больше укреплялись во мнении, что они все делают правильно, ну и что с тем, что происходит сейчас у нас в стране, ну, мягко говоря, что-то не так. Шановное спадарство, у стрымчаце вы пытаете, что такое со Степаном Путилом, что здарылася. Скажу только, что насамрэч со Стёпай ўсё ў парадку. Больше информации у сённяшнім выданні «Аб'ектыва» запрашае да імя Ольгі Старасцінай. Тым часам мы працягваем студыю «Белсат». 8 месяцаў ціску, праблемы з пажарнай бяспекаю, канфіскацыя на суму больш як 50 000 рублёў, закрыццё крамы, а цяпер і онлайн-пляцоўкі. Сімбал BY канчаткова спыніў сваю працу. Паводле ініцыятараў праекту, іхная місія на гэты момант выкананая. Сваёй 7гадовай дзейнасцю яны даказалі, што у беларусаў ёсць мова, гісторыя, сімвалы, якія яны любяць, паважаюць і гатовыя змагацца за іх. Пра будучыню пад чырвона-белым сцягам паразмаўляем з Павлам Белавусам, дырэктарам крамы «Сімбал BY». Павел, вітаю. Хацела сказаць добры вечар, але хіба што не зусім добры ўсё ж такі. З сумнымі навінамі вы сёння да нас прыходзіце. Як себе адчуваеце?
Так, прывітанне. Ну, гэта для грамадскасці навіна. Мы ўжо з гэтай навіной жывем месяц, таму што юрыдычныя працэдуры, там скасаванне дамовы арэнды, высяленні, то бок мы ўжо фактычна апошнія некалькі тыдняў тым і займаемся, што спыняем гаспадарчую дзейнасць. Павел, вось в адным з інтэрв'ю вы сказалі, што вы, в прынцыпе, выканалі сваю місію, тую місію, з якой пачыналі справу Symbol BY. Але насамрэч, што ўдалося дасягнуць за гэты час? Ведаеце, горадам натхнення, дзе у прынцыпе нарадзілася ідэя Symbol BY, гэта была Барселона. На пачатку, здаецца, на пачатку 2014 года я ось быў у вандроўцы, быў у гэтым горадзе, і мяне вельмі ўразіла гісторыя, каталонцы ось у знак павагі да сваіх сімвалаў, да сваёй пазіцыі вывешвалі сцягі Каталоніі на балконах. І ты ідзеш па Барселоне, і амаль на кожным доме па некалькі сцягоў вісіць. І вось гэта мяне так уразіла, што мне нарадзілася мара, што калісьці, я спадзяюся, што такое магчыма і ў Беларусі, што ты будзеш ісці па горадзе і бачыць, што і там ёсць чырвона-белыя сцягі, ёсць харугвы з пагоняй, і гэта як бы выказванне сваёй такой патрыятычнага меркавання. І Symbol BY фактычна і пачынаўся менавіта для таго, каб паказаць, што вялікая колькасць людзей любіць і паважае і лічыць гэта галоўнымі нацыянальнымі сімваламі чырвона-белы сцяг і пагоня, і што гэта не страшна. І фактычна гэтыя 6 гадоў, вось распачаўся 7-й год, мы даказвалі і сапраўды даказвалі, што гэта магчыма, што у цэнтры горада будзе існаваць такая крама з такім асартыментам тавараў, і яна будзе паспяховай, і мы бачым, якая колькасць пераемнікаў у нас з'явілася, і у нас сапраўды гэта атрымлівалася. І мы даказалі, і раней мне падавалася, што там мільён, можа быць, до 2 мільёнаў прыхільнікаў гэтых сімвалаў у Беларусі. Зараз я ўпэўнена магу сказаць, што гэта 4-5 мільёнаў у Беларусі, якія дакладна ўжо ніколі не зменяць і пагоню чырвона-белы сцяг на іншыя сімвалы. Таму і ў гэтым місія выканана, што мы значна большай колькасці людзей адкрылі вочы і расказалі і патлумачылі, чаму сапраўды гэта нашы нацыянальныя сімвалы, і не толькі гэтыя, што іх безліч, вялікая колькасць сімвалаў, якія сапраўды можна лічыць нацыянальнымі, якія звязаныя з нашай краінай, з гісторыяй станаўлення беларусаў як паўнавартаснай нацыі. Павел, а вось што было хітам продажу у вас? Вось што прадавалася найлепей у вашай краме? Калі ў 2014 годзе пачыналі, то, безумоўна, гэта была вышымайка. Яна толькі з'явілася, і тады проста вышымайка – это быў нумар 1. І пасля пачалі з'яўляцца рэмейкі, вышымайкі з такога пратэснага, у тым ліку, адзення становіцца такім масавым, і пачынае дзяржава выпускаць шматлікія дзяржаўныя швейныя прадпрыемствы. Далей гэта быў край вольных, край дужых. Два нашых папулярных дызайна з буслом і зубром. І апошні час такі новы дызайн з пагоняй, смелым перамога. Гэта што такое выбуховыя былі дызайны, але паралельна на працягу ўсяго часу стала і галоўнымі таварамі это, конечно, былі рэчы з пагоняй і чырвона-белы сцяг. І зразумела, што падзеі жніўня, верасня, яны таксама просто неверагодна падвысілі попыт на гэтыя сімвалы, і мы реально выконвалі і маглі там выканаць, можа быць, 10% тых запытаў, якія да нас прыходзілі наконт гэтых сімвалаў. Дзякуючы таму, што чырвона-белы сцяг і прыгожы, і вельмі проста робіцца, то і без нас людзі самастойна у вялікай колькасці пачалі вырабляць гэтыя сімвалы, таму што амаль у кожнага ў сям'і ёсць бабуля, жонка,
сястра, якія маюць швейную машынку, і зрабіць белы-чырвона-белы сцяг вельмі проста. Але гэта, безумоўна, таксама адзін з галоўных быў тавараў, па якім і ведалі нашу краму. Улады рабілі ўсё, каб перашкодзіць вось гэтай масавасць. У вас канфісковывалі і чырвоную тканіну, у вас канфісковывалі цішоткі з надпісам «Псіхоз». То бок улады намагаліся такі сапраўды сімвалічныя рухі беларусаў нейкім чынам зрабіць немагчымымі. Але тым не менш беларусы зразумелі, што бел-чырвона-белы сцяг сапраўды можна зрабіць з чаго заўгодна. Можна вывешваць бялізну на балконе бел-чырвона-белую, правда, можна проста маляваць чырвонай фарбай. Безліч варыянтаў мы ўжо бачылі. Павел, але не магу не запытаць пра планы на будучыню. Гэты праект скончыўся, прынамсі цяпер. Што плануеце далей? Я б сказаў, што ён не скончыўся, ён стаў на паузу з мэтай набрацца моцы і з'явіцца як фенікс абсалютна ў новым нейкі значна лепшым выглядзе. Таму што за гэтыя 7 гадоў мы кожны год набіралі, так бы мовіць, моцы і сілаў. Пачыналі з невялічкай інтэрнэт-крамы, пасля афлайн, пасля пачалі рабіць вялікія фестывалі, сур'ёзныя акцыі, там пашырыліся да асартымента ў 1000 пазіцый, і мы кожны год раслі. І зараз, калі вяртацца ў будучым, то зразумела, што значна лепшымі, чым былі мы да гэтага. На сённяшні момант мы сканчаем такую асноўную гаспадарчую дзейнасць, але не сканчаем працу цалкам. У нас, па-першае, даволі добрыя сацыяльныя сеткі і агульная колькасць падпісантаў каля 300 000. Мы, безумоўна, будзем працаваць у сацыяльных сетках, рабіць больш такую асветніцкую, культурную працу, расказваць пра цікавыя ініцыятывы, пашыраць контент, які ствараюць нашыя падпісанты, гэта арт розны, цікавыя відэа і так далей. То бок такую працу мы будзем працягваць. І паралельна для, так бы мовіць, падтрымання штаноў мы на нашым сайце зрабілі раздзел электронныя тавары, туды выклалі тыя такі прыдумалі спосаб падтрымкі нас, салідарнасці. Мы выклалі туды у электронным выглядзе тыя кнігі, якія выдаваліся пры нашым удзеле, пры нашай падтрымцы. Гэта кніга «Беларуская нацыянальная ідэя», гэта чытанка-маляванка, гэта нашыя папулярныя і культавыя дызайны, такія як вышымайка, як алежбаваны слуцкі пояс, як азбука беларускага арнаменту. І кожны жадаючы можа набыць вось гэтыя электронныя дакументы, гэтыя PDF-файлы з гэтымі дызайнамі, сыходнікамі, і такім чынам хаця б мінімальна падтрымаць нас і падтрымаць каманду, якая у зменшаным складзе, але працягвае працу і працягвае думаць і планаваць нейкія цікавыя крэатыўныя рэчы, якімі заўжды мы былі, заўжды па якіх нас ведаюць, пазнаюць, памятаюць і, спадзяюся, сапраўды будуць падтрымоўваць. Павел, жадаем вам моцы перадусім, сапраўды, каб гэты праект ператрываў гэтыя часовыя складанасці. Всяго вам добрага, дзякую за гэтую размову. А вы, шановныя гледачы, калі ласка, падтрымоўвайце, канешне ж, і краму «Сімвал Бівалі», падтрымоўвайце Белсат лайкамі, глядзіце нашы трансляцыі, ставце лайкі, каментуйце, задавайце пытанні. Я стараюся рэагаваць на тое, што вы пішаце ў стрым-чаце. Тым часам мы пераходзім да іншай тэмы. Амаль 4 месяцы 19-гадовы Ілья Трахтенберг застаецца ў изалятары на Валадарскага. Хлопца адлічылі з механіка-матэматычнага факультэту БДУ. Афіцыйна за пропускі, але фактычна за палітычную актыўнасць. А 12 лістапада ўзялі пад варту. Мы паразмаўлялі з бацькам палітзняволенага, спадаром Віталём. Он творческий человек, да, он играет на гитаре, пишет музыку, песни пишет. Собственно говоря, один из случаев, в котором его обвиняют в том, что первокурсники пели, а он как второкурсник играл на гитаре, и его там обозвали дирижером, значит, дирижеры, кукловоды, кто он там еще. Позвонили где-то в 11 утра. Я выхожу, значит, там 3 человека.
Он спросил, кто такие, они представились, там подполковник, майор и капитан КГБ. Обыск, было понятно, что они пришли, по сути, за Ильей и за его оргтехникой. Но до момента, пока вывели из квартиры, все было очень такое то. А потом уже, когда мы с Ильей встретились, он же рассказал, что там натянули ему этот самый мешок на голову, и уже был этап допроса такого, как бы на запугивание, скажем так. 12 студентов, 3 месяца, 36 томов на выходе. То есть очень такая простая математика. Вот, они все с этим готовятся, знакомятся с этим делом. То есть накропали на особо опасных преступников, наверное, серийным убийцам, наверное, меньше клепают дел, чем студентам. Мстят, выбирают наиболее талантливых, наиболее ярких, и им просто мстят. Вариант как бы всех под одну лавку, под одну гребенку. То есть как бы умные здесь и талантливые не нужны. До ареста я ему предлагал, опять же, когда отчислили, он предлагал, что говорю, давай ты уедешь, как бы продолжишь образование за границу. Он говорит, нет, я хочу из Беларуси, здесь у меня как бы и семья моя, и друзья мои все, я хочу быть в своей стране, как бы не хочу уезжать. А в данной ситуации, после освобождения, конечно, я постараюсь его убедить все-таки до устаканивания нормальной здесь ситуации, все-таки быть за границей. Вот. Но взрослый парень, по концовке все равно решает он. Он предполагал сам отчисляться. Единственное, что он предполагал, это сделать позже. О том, что он будет уходить с мехмата и все-таки возвращаться к идее поступления на архитектуру, мы про это с ним говорили, поэтому большим, скажем так, потрясением это не стало. Он увлекается архитектурой, у нас как бы наследственная линия, но в отличие от меня, то есть и мой дедушка архитектор, папа архитектор, оформитель. Ну, поэтому мне было приятно, что я решил восстановить такую династию архитектурную. Чем-то начинает увлекаться, он так глубоко влазит в тему. Там, начав увлекаться, допустим, теми же монетами, он там уже узнавал все, что только мог про историю этих монет, откуда, где, какие, там, увлекся металлом, знал уже все характеристики металла, варианты, где жидковку, где лучше затачивается, там такие нюансы. То есть было свидание. И вот при встрече он сказал, что несет в камере там один парень тоже архитектор, то есть есть о чем пообщаться, да. Вот. Вначале я рассказал, что первоначально койка, на которой он в камере был, это была койка, где Максим Знак, где был, да, то есть там еще там интересные ребята по экономика, финансы, там, банковское дело, архитектура, спортсмены. В камере у них 15 человек. Сейчас в тюрьмах приличные люди сидят. Когда мы встретились, я ему это говорил, и в письмах я пишу, что я считаю, все, что он делал, абсолютно поступал абсолютно правильно, и действительно здесь абсолютно ничего не стыдиться, не считать себя хоть вот на мизер где-то в чем-то виноватым. Оно, безусловно, меняет. Я думаю, что ребята очень закалятся в данной ситуации и будут сильнее после выхода. Ось такія гісторыі, такіх гісторый сапраўды вельмі шмат. Частка з гэтых людзей прызнаная палітычнымі зняволенымі. Тым часам далёка не ўсе. Вось, так што заклікаю вас, шаноўнае гаспадарства, памятаць пра тых людзей, якія у СІЗА, асабліва пра жанчынаў напярэдадні 8 сакавіка. І вось цікавая акцыя, бо 4 сакавіка гэтага года Белпошта у пэўных аддзяленнях паштовай сувязі краіны праводзіць акцыю «Вясновы камплімент». Гэта акцыя прытэрмінаваная да міжнароднага жаночага дня, але гэта добрая магчымасць змабілізавацца і даслаць паштоўкі палітзняволеным. Так што, шаноўнае гаспадарства, ёсць у вас дадатковы стымул, каб сабрацца, пайсці на пошту, выслаць паштоўкі. Я думаю, што не толькі жанчынам, але шмат хто чакае вестачку з волі. Тым часам зазірайце на нашу старонку Белсат.ю, і дзе магу парэкамендаваць вам артыкул пра тое, што немагчымае ў нашай краіне ўсё ж такі часам магчымае, бо Тацяна адсудзіла кампенсацыю за свой незаконны арышт. Яна называе гэта перамогай, хоць дзяржава ў якасці кампенсацыі за маральныя пакуты прасудзіла спадарыні ўсяго 500 рублёў. Яна распавяла вось нашым журналістам пра тое, як выглядала гэтая справа, і дала парады ўсім тым, хто трапіў у падобную сітуацыю. Вось Тацяну, дарэчы, затрымалі падчас жаночага маршу ў верасні мінулага года. Так што, шаноўнае гаспадарства, калі вось
вам цікавая гэта інфармацыя, то ўсё гэта вы зможаце знайсці на нашай старонцы belsat.eu. Тым часам палітычная нестабільнасць, яна моцна адбіваецца і на эканоміцы. Зніжаецца індэкс бізнес-клімату. За люты студзень ён упаў амаль на 2 пункты і цяпер складае мінус 9%. Што гэта азначае, як гэта адаб'ецца на нашых гаманцах? Пра гэта мы пагутарым з Ярославам Раманчуком, эканамістам з даследчага цэнтру Мізеса. Спадар Ярослав, добрый вечар. Самага добрага вечара вам. Вось што азначае гэтае падзенне бізнес-клімату ў Беларусі? Ці сапраўды гэта страшна, а можа гэта насамрэч не так важна? Гэта такі індэкс, які паказвае, якія настроі існуюць у прыватным у нашай эканоміцы. Ён сведчыць пра тое, што настрою няма, абароткі няма. Амаль 55% прадпрыемстваў сказалі, што не хапае абаротнага капіталу. Фінансавыя паказчыкі за 2020 год таксама гэта набат, таму што калі убыт, страты павялічваюцца ў розных сектарах нават у 10 разоў, гэта вельмі такі моцны сігнал для таго, каб нешта рабіць. І калі па сутнасці буйныя прадпрыемствы прызнаюцца ў тым, што ў іх няма абароткі, што нават у цэментнай галіне не хапае грошай, каб заробкі плаціць, зарплату плаціць, гэта ўжо, відаць, нейкія такія блізкія подыхі навальніцы дэфолтнай. Так што Нацыянальны банк толькі як добры уролаг сведчыць пра тое, што вельмі дрэнна з нашай гаспадаркай. А што яшчэ, якія паказнікі павінны нас непакоіць з таго, што адбываецца у нашай эканоміцы? Ці ёсць штосьці, што сапраўды паказвае пра тое, што сітуацыя пачынае быць крытычнай? Першы паказчык гэта перш за ўсё тое, з якой якасцю працуе беларуская эканоміка. Амаль 38% усяго выручкі ідзе ў прамысловасці на аплату крэдытаў. Крэдыты вельмі дарагія. Калі там у нафтаперапрацоўцы амаль 50% ідзе на аплату крэдытаў, гэта па сутнасці даўгавая пулапка, з ёй нельга выйсці. Потым памер даўгоў. Калі год толькі пачаўся, мы ўжо бачым павелічэнне дзяржаўнага доўгу на 2 мільярды. Мы бачым узрастанне дэфіцыту бюджэту, і калі студзень прайшоў толькі, ужо мы бачым, што быў скарэктаваны закон аб бюджэце на 2021 год. Такім чынам, год пачаўся так, як нават не спадзяваліся беларускія ўлады, і прычын для аптымізму па сутнасці няма. Няма прычын для таго, каб экспарт узрос. Ведаеце, банкаўская крэдыт-сістэма таксама до 70% ўжо таксічныя актывы ў банкаўскай сістэме ў дзяржаўным сектары. Людзі таксама не давяраюць банкаўскай сістэме, таму што адток капіталу будзе адтуль. Інвестыцыі, калі паглядзець, колькі грошаў прыйшло ў 2020 годзе, амаль 200 мільёнаў больш не набярэцца. Так што калі амона эканоміка, амона права, гэта завітаў да нас ваенны камунізм, як я кажу, таму што ўсе рашэнні ў беларускай эканоміцы прымаюць не інвестары, не крэдыторы, не людзі, якія разумеюць, што такое кіраванне, а людзі ў пагонах, палкоўнікі, генералы. Таму у нас усё ідзе да таго, каб прывесці эканоміку, як кажуць, да цугундара. Я так разумею, што беларусаў усіх нас цікавіць таксама падзенне курса беларускага рубля. Паводле вашых прагнозаў, наколькі упадзе беларускі рубель за гэты год? Ніхто не ведае, наколькі ён упадзе, таму што ніхто не ведае, якая будзе палітыка Нацыянальнага банку, як будзе паводзіць сябе Міністэрства фінансаў, ці яно будзе зноў браць у крэдыты, потым за гэтыя грошы даваць на пасяўную, на 20% амаль больш трэба, яны запланавалі, гамсельмашу трэба даць, потым даць трэба для БМЗ, для буйных прадпрыемстваў. Ведаеце, гэтыя прадпрыемствы могуць і 5 і 10 мільярдаў рублёў выкарыстоўваць, але хто ім дасць? І калі зламаецца Нацыянальны банк, тады дэвальвацыя можа быць не толькі на 22-25%, як яна была в 2020 годзе, можа быць на 2 разы, можа 3 разы можа больше быць, можа быць до 100%. Усё залежыць ад таго, ці хопіць з розуму для збалансавання і не таго, каб выйсці ў гэту спіраль макраэканамічнага дестабілізацыі.
Сёння крыніц для ўзросту няма, ёсць там спроба выкарыставаць і нафтавыя рэчы, ёсць спроба зноў паразмаўляць з Расіяй, ну, але відавочна, што асноўным канкурэнтам беларускіх тавараў прадпрыемстваў у Беларусі з'яўляюцца расійскія. І ці зноў мы будзем альбо аб'яўляць гандлёвую вайну расійскім таварам, альбо тады трэба ўжо чакаць здачы беларускіх актываў для расійскіх інвестараў, для расійскіх канкурэнтаў. Дзякую вялікі. На жаль, гэтым несуцішальным прагнозам Ярослава Романчука, эканаміста з цэнтру Мізэса, я мушу з вами развітацца, бо наш час падыходзіць да канца. Для вас працавала Аліна Коўшык. Сачыце за падзеямі разам з Белсатам. Я развітваюся, але ўжо зараз у эфіры праекту Сцені Казлоўскай пра тое, як важная дапамога і наколькі некалькі падказак для вас, як гэта можна рабіць. Усяго добрага і да сустрэчы. Надоечы мы расказалі гісторыю сям'і Волі і Паўла Севярынцаў. Воля марыла знайсці няню для іх сына Францішка. Тата едзе машыны, разыходзьцеся, едзе тата. Цяжка вельмі, калі на стрэсавую сітуацыю, звязаную з Паўлам, накладаюцца яшчэ нейкія стрэсавыя дадатковыя рэчы, мноства нейкіх спраў, хуткіх, абавязковых. Крыху адчуваю такую віну, што я яму за перажыванняў і колькасці справаў штосьці не дадаю. З вамі праект «Беларус беларусу». Ён пра тых, хто мае патрэбу ў падтрымцы, і для тых, хто хоча і можа падтрымаць. І мы не кідаем сваіх. Яшчэ грамчэй! Супер! Пасля праграмы водгукаў было даволі шмат, і проста словаў падтрымкі, ну і водгукаў канкрэтна на няню. Яны прыходзяць уже цэлы месяц, па-мойму, да гэтага часу яшчэ людзі звяртаюцца. Заходзьце, цёця Лена. Ідзі сустракай. Ну, правильно, Але мы спыніліся на першай дзяўчыне, на Алене. Яна прыйшла і вельмі спадабалася Францішку. Вот так з першага погляду бачна, што іх сышліся характары. І як бы мне, як маме, ў прынцыпе, нічого больше не трэба. Ён з ёй цудоўна застаецца, чакае яе, узгадывае пра яе кожны дзень. Прыходзіце на 10, там 2-3 разы на тыдзень, як атрымліваецца, і я ўжо ведаю, што ў мяне ёсць нейкі канкрэтны дзень, збіраю на гэты дзень все справы, і спакойна магу пайсці па гэтых справах, зрабіць тое, што мне трэба. Ну, я думаю, што не трэба тлумачыць ввогуле матулям, іншым людзям, як важна, калі ёсць няня, чалавек, который проста прыйдзе, ты ведаеш, што Францішак заняты, ён у добрых надзейных руках, ён себе добра адчувае ў гэты час, а ты ўжо спакойна, так, са спакойным сэрцам можаш сваімі справамі пазаймацца. Это, канешне, супакойвае, ну і тое, што ёсць нейкі родны чалавек, таксама побач, таксама дапамагае. Ну, про Волечку Севярынец я ведала давно, про гэтую сям'ю. Написала я адразу, як прачытала в інтэрнэце, што вось Воля шукае няню. Ну, мне здаецца, уже ніводнага чалавека няма нармальнага, каго б это не закранула. Мне закранула это даўным-даўно, не са жніўня і ўсю мою сям'ю. Але так вось страшна, гэта адбылося, канешне, са жніўня. Для Францішка это таксама вялікая радасць. Ну, я паўдаруся, што ён чакае яе кожны дзень, пытаецца, калі прыйдзе цёця Лена. Зразумела, што для яго это важны момант. Ён рыхтуецца раніцай і думае, што ён пакажа ёй, які ў яго новыя цацкі з'явіліся. Таму для яго, канешне, это таксама карысна, пры тым, што Лена, яна і там і фартэпіяна выкладае, і стараецца, я бачу, прыдумваць для яго цікавыя нейкія гульні. Кожны раз нечым прыходзіць такім адукацыйным. Бачна, што чалавек рыхтуецца. Пробачьте. Конечно, мне б хацелася, каб Воля адпачывала, да? Каб у яе быў... Але таму што мы яшчэ трошачкі з Францішкам, да, трошачкі мы яшчэ з табой стасуемся. Каб ён прывык, каб ён там не хваляваўся, што мамы няма. Пакуль Вольга выходзіць там на гадзінку, вось так мы адпускаем. А потым спадзяюся, што Вольга будзе рабіць усё, што ёй патрэбна ў гэты час. Займаюся крамай, пакуль няня з Францішкам гуляе. Займаюся нейкімі паштовымі адпраўленнямі, займаюся развіццём крамы. Вот зараз таксама дадалася дзяўчына, якая дапамагае. Магу больш часу прысвяціць на Пашыны справы. Это дае мне ўнутраны спакой, што я штосьці для яго раблю, ну і раблю так якасна, глыбока таксама стараюся пагружацца ў гэта. Магу гэты час рабіць штосьці для Беларусі. Мне таксама это трэба ў маральным плане, што я не проста тут чакаю і гляджу, як развіваюцца падзеі, таксама прымаю актыўны ўдзел ва ўсім гэтым.
Вось магу таксама для сябе час нейкі выкраіць, як бы стараюся па мінімуму, але ведаю, што гэты час ёсць, і гэта таксама дае радасць, што магу на сябе таксама час прысвяціць. На дадзены момант на няню павінна хапіць на 5-6 месяцаў, але радуе тое, што людзі ўвесь час яшчэ пішуць, кажуць, што мы праглядзелі праграму, вось нядаўна хочам дапамагчы далучыцца. Вось таму падтрымка беларусаў тут, конечно, неверагодная. Я ў гэтым і не сумнявалася. Мы на днях даведаліся, што Пашу прад'явілі абвінавачванні канчатковыя ўжо, іх не павінны змяніць. Артыкул 293, частка 2, ён праходзіць як удзельнік масавых беспарадкаў, ну і там па артыкулу ад 3 до 8 год. Але мне нават страшна называць гэту лічбу, я думаю, што нічога з гэтага не будзе. Нават калі дойдзе справа да суда, то сядзець ён гэтыя гады не будзе. Ваша праграма «Беларус-беларусы» вельмі важная ў сённяшніх умовах, таму што яна ў пэўным сэнсе выконвае такі тэрапеўтычны эфект. Многія людзі зараз падаюць у нейкі дэпрэсію, песімізм, і трэба гэтую дэпрэсію і кепскія думкі пераводзіць у нейкае дзеянне. Я кожную раніцу прачынаюся з думкамі, што я магу яшчэ зрабіць для Беларусі, для таго, каб Паша хутчэй апынуўся дома. І як толькі ў мяне пачынаецца там апускацца рукі, я думаю, так, трэба ісці, працаваць, штосьці рабіць. Ну і ваша праграма дае такую магчымасць дапамагаць іншым людзям, вось, змяняць Беларусь ужо зараз. Ствараючы разам маленькія цуды адно для аднаго, мы здзяйсняем вялікі супольны цуд для нашай краіны. Дзякуй усім неабыякавым беларускам і беларусам, што адгукнуліся і здзейснілі Воліну мару. Калі сярод вас ёсць тыя, хто хацеў бы падзяліцца сваімі гісторыямі, пішыце да нас. З вами праект «Беларус-беларусу». Нашы сённяшнія героі – сям'я Паўла Спірына. У лютым бягучага года ён быў асуджаны на 4,5 гады калоніі строгага рэжыму. Падставай для крымінальнай справы сталі ягоныя 2 фільма, якія Спірын размясціў на сваім YouTube-канале. Здравствуйте, уважаемые друзья! С вами Павел Спирин. И сегодня на правах человека, который на этих так называемых выборах был доверенным лицом кандидата в президенты Светланы Тихановской, я выскажу свое мнение о том, что происходит. Мы познакомились на природе просто, чисто вот как-то встретились так. Я увидела его глаза, у него такие голубые, светлые глаза. Вот я как увидела, я не знаю, сразу утонула в этих глазах. Боже. Ну, как-то я о будущем даже не думала. Мне важен был тот момент вот, встречи, потом мы как-то решили жить вместе. Паша старше меня, поэтому, ну, что я могла думать? Мне было важно каждый день его видеть. Я вторую кошку нашел. Давай, это моя любимая кошка. Возьми себе черта. Вот это боязливая кошка. Паша этих кошек еще не видел. Мы их завели. Так, в сентябре Пашу посадили, в октябре где-то мы их завели. Ну, фотографию вот мы ему недавно, вот я письмо последнее писала 2 дня назад, сфотографировала Артема, сфотографировала с 2 кошками, ему послала. Теперь он уже их увидит. Паша всегда делал свои фильмы вот на этой стенке. Он ставил зеленый фон. И когда никого не было дома, Артем в школе, дети на работе старшие, тогда он записывал. У него примерно 3-4 часа времени было на все. Он должен был записать, а обработка уже ночью обрабатывал. То есть работал он, выбирал время, когда никого дома нету, чтобы была тишина. Здравствуйте, уважаемые друзья! С вами Павел Спирин. Вот он самоучка, да? Вот захотел снимать. Первый фильм он отчим делал год. Ну, он долго писал. Он писал, потом учился записывать его, учился накладывать музыку на фильм. То есть это он сам учился. Единственное, что один раз он съездил к Хачеватскому. Вот у него была встреча, и пару вопросов как бы тот ему помог. А так вот Паша как бы сам вот целеустремленно такой, ему надо, значит, он это сделал. Я знаю, что в детстве он сам на гитаре научился играть. Тоже самоучка как-то вот. Вот эти фильмы, он написал 2 фильма, которые не понравились вышестоящим, скажем так, инстанциям.
Значит, первый фильм «Грань». Его попросили люди, у которых детей посадили. Вот эти люди просили его сделать этот ролик. А второй фильм «Жуткая тайна генпрокурора». Ну, как бы, что один, что второй фильм, только критика. Ну, людям, президенту не нравится критика. Привет, Лизка. Пишу тебе после нашего часового свидания. Спасибо, что подбодрила. Приговор, конечно, очень жестокий, учитывая, что я невиновен и просто хотел помочь людям. Но что делать? Приходи на свидание. Скажи всем друзьям, которые поддержали морально, материально, пришли на суд, мою благодарность. Я этого не забуду. Прочитай новости по политике, по амнистии в этом году. Значит, Паша покупает себе мороженое, и когда вот он его ест, он друзьям говорит, ну, по камере, которые с ним сидят, что я вот эти 5 минут чувствую, ну, кушаю мороженое и чувствую вкус свободы. Здравствуйте, уважаемые друзья. С вами Павел Спирин. Да, меня уволили только из-за того, что арестовали Винчестер, а на нем интернет-магазина «База». Ну, начальник побоялся, что к нему придут в офис и начнут проводить проверку. Он как бы так уволил, он сказал, ну, временно ты пока не работаешь, а потом, если будет желание, я тебя верну. 4 сентября, когда Пашу арестовали, описали музыкальный центр и принтер. До сих пор как бы на эти вещи наложен арест, и по приговору суда они будут арестованы до тех пор, пока мы не выплатим 1000 рублей за них. А сейчас как бы, ну, для меня это проблема, потому что я только неделю как устроилась на работу. Финансовая проблема у меня. Во время суда, когда я была на коридоре, ко мне подсела одна женщина, сказала, что она пишет письма Паше. И сказала, что она сама учитель английского языка. И пригласила меня с Артемой. Бесплатно помогает нам, обучает Артема английскому языку сейчас. Просто на добровольной основе, очень хорошая женщина. А когда мы к ней приехали первый раз, она нам испекла пирог. Ну, как дома приняла нас, как своего родственника близкого. Раньше Павел всегда делал уроки с Артемкой. Я прихожу с работы, как бы все уроки сделаны. Математику он ему хорошо помогал, английский. Я была бы благодарна человеку, который бы помог Артемке с уроком математики. Он нас немножко отстает. Я хотела бы, конечно, чтобы этот человек позанимался. У нас финансовая проблема, поэтому не хотелось бы, чтобы ребенок отставал в учебе. Мам, по математике у меня все хорошо. Угу. Я задачи просто не могу. Вот. Я объясняю ему так, как могу. И я могу решить, но объяснить, ну, надо специалист, нужно, чтобы объяснял. Здравствуйте, уважаемые зрители канала. С вами снова Павел Спирин. Паша не только хорошо снимает фильмы, он еще пишет. Он пишет стихотворения, много у него стихотворений и повести. Он сделал такой сборник, назвал его «Сказки хрустального сосуда». Там, наверное, 9 повестей. И как бы его мечта выпустить этот сборник. Может быть, найдется какой-нибудь человек, который помог бы осуществить мечту Павла. Я хочу, чтобы нам вернули видеокарту, ноутбук, камеру, микрофон. А самое главное, чтобы нам вернули папу и всем другим семьям. Ірына марыць, каб YouTube-канал Паўла не згубіў сваіх падпісчыкаў і таму абяцае надалей распавядаць на ім навіны ад мужа. Калі сярод вас ёсць тыя, хто хацеў бы падтрымаць сям'ю Спірыных, гэта можна зрабіць як публічна, так і ананімна. Звярніцеся да нас. І памятайце, беларус беларусу, любоў, падтрымка і перамога. С вами Павел Спирин. У эфіры галоўнае інфармацыйнае выданне на тэлеканале «Белсат». У студыі для вас працуе Вольга Старасціна. Вітаю і запрашаю на аб'ектыў, дзе навіны па-беларуску.
і без цэнзуры. Святлана Тихановская донесла сур'ёзны сігнал аб парушэннях правоў чалавека. Распавядзём, пра што прадстаўніца Беларусі папрасіла ўлады Фінляндыі і ці пачулі яе. Я думаю, не заслуживает такого наказания. Бізнесоўцу пагражае 11 гадоў зняволення за тое, што правёз міліцыянта на капоце. Доказаў няма. Куды знік нехта? Перамовы на самым высокім узроўні. Падчас візіту ў Хельсінкі Святлана Тихановская размаўляла з прэзідэнтам, прэм'ерам і парламентарамі Фінляндыі. Яна распавяла пра сітуацыю Беларусі, а таксама папрасіла кіраўніцтва краіны аб пасярэдніцтве ў развязанні важнага для нашай краіны пытання. Пра просьбу Тихановскай і рэакцыю ўладаў Фінляндыі Ярослаў Сцешак. Святлана Тихановская скончыла візіт у Фінляндыю. Сёння лідарка беларускай апазіцыі правяла перамовы з кіраўніцай фінскага ўраду прэм'ер-міністрам Саннай Марин, міністрам замежных справаў Пекам Хавістам, прадстаўнікамі фінскага парламенту і АБСЕ, ды і іншымі афіцыйнымі асобамі. Цель каждой поездки – это акцентировать внимание на Беларуси, чтобы не теряли Беларусь в повестке европейской. Время идет, и появляется много всяких других вопросов в Евросоюзе, но Беларусь должна стоять в повестке дня одной из первых, потому что ситуация страшная, и нам нужно очень срочно решить этот политический, гуманитарный кризис в стране. Тихановская попросила финнаў дапамагчы беларусам пацярпелым ад гвалту і распавяла пра апошнія выракі журналісткам Кацярыне Андрэевай, Дар'і Чульцовай, Кацярыне Барысевіч, медыку Артёму Сарокіну, ды пра палітычны пераслед усіх, хто не згодны з дыктатураю Лукашэнкі. Святлана Тихановская донесла сур'ёзны сігнал аб парушэннях правоў чалавека, якія працягваюцца ў Беларусі. Затрымліваюць усё больш апазіцыянераў, усё больш іх трапляе ў турму. Жорсткасць міліцыі працягваецца. Беларусь блізкая Фінляндыі краіна і важны партнёр для еўразвязу, у тым ліку ў межах праграмы «Усходняе партнёрства», падкрэсліў пасля сустрэчы Пека Хавіста. Спадарня Тихановская папрасіла Фінляндыю як шальца еўрапейскага звязу як мага хутчэй паспрыяць сур'ёзным перамовам паміж уладамі і апазіцыяй ды правядзенню сапраўдных выбараў у Беларусі. Финляндия, как страна, которая была успешна во многих переговорах, могла бы стать тем звеном, чтобы организовать вот этот круглый стол для переговоров при участии России. Аб арганізацыі круглага стола для беларускай апазіцыі ды палітычнага рэжыму Лукашэнкі Святлана Тихановская размаўляла яшчэ напярэдадні на сустрэчы з прэзідэнтам Фінляндыі Саўлі Нііністэ. Сёння ж яшчэ адным важным заклікам стала просьба да фінскага ўраду зініцыяваць супраць дыктатуры Лукашэнкі 4-ты пакет санкцыяў еўразвязу. Прадстаўнікі Фінляндыі заявілі, што падтрымаюць гэтую ініцыятыву, паведаміла прэс-служба Тихановскай. Финляндия, как и другие страны Евросоюза, должны на время прекратить торговые отношения с Беларусью. Не с Беларусью, а с государственными предприятиями, которые являются кошельками Лукашенко. Святлана Тихановская падзякавала Фінляндыі за спрыянне пераносу хакейнага чэмпіянату свету з Менску, заклікала падтрымаць расследаванне аб датычнасці Дмітрыя Баскова, старшыні Федэрацыі хакею Беларусі, да забойства Романа Бандарэнкі, а таксама прапанавала Фінляндыі падтрымаць выключэнне Белтэлерадыёкампаніі з еўрапейскага трансляцыйнага звязу, аб'яднання тэлеканалаў. Рэшту тыдня Святлана Тихановская правядзе ў Лісабоне, дзе сустрэнецца з партугальскімі ўладамі. Португалия сейчас председательствует в Евросоюзе, и эта страна может сыграть решающую роль в наложении санкций, в помощи гражданскому сообществу, в оказывании давления на режим. Поэтому нельзя говорить, что она несущественная, она как раз-таки существенная страна. Потым паездка ў Швейцарыю на перамовы з парламентарыямі, а таксама з прадстаўнікамі ААН. У Еўразвязе, Злучаных Штатах і Канадзе Святлану Тихановскую лічаць адзіным абраным лідарам беларускага народу. Ярослаў Сцешак, Белсат.
Што засталося па-за ўвагой медыа, але пра што нам варта ведаць, запытаемся корэспандэнта Белсату Ігора Кулея, які цяпер у Хельсінкі. Ігор, вітаю. Гэтымі днямі ты шматкроць размаўляў са Святланай Ціханаўскай. Скажы, калі ласка, ці задаволеная яна вынікамі свайго візіту? Раней яна казала, што ёй развяз мог бы болей рабіць для Беларусі. Ці ўдалося ёй цяпер паўплываць на еўрапейцаў? Вольга, прывітанне, шановныя гледачы. Адметна, што ты задаеш тое самае пытанне, якое я задаў Святлане Ціханаўскай каля гадзіны таму, калі мы з ёй записывалі размову. Я таксама запытаўся, ці яна задаволена, ці ўдалося выканаць усе пункты той праграмы, з якой яна сюды ехала. І яна сказала, што так, што яна змагла данесці той пасыл, з якім сюды прыязджала, яна змагла паразмаўляць пра тыя важныя моманты, якія яна хацела менавіта тут у Фінляндыі абмеркаваць з высокімі дзяржаўнымі асобамі. І таксама яна адзначыла, што едзе далей у гэты тур у Партугалію з аптымістычным настроем, таму што сапраўды ёй удаецца тое, што яна плануе. А што будзе з еўрапейцамі? Ну, вось ты таксама задаеш гэтае пытанне, якая будзе рэакцыя, ці удасца неяк больш уплываць на Беларусь? Я думаю, ўсё гэта можна будзе пабачыць толькі праз нейкі час, таму што ведаем, што бюрократыя, яна павольна вельмі рухаецца, прымае рашэнне не адразу, як калісьці казаў Генры Кіссінджер, вядомы палітык амерыканскі і дарадца палітычны, што з палітыкай, як з цяжарнасцю, часамі трэба пачакаць на вынік 9 месяцаў, і тады будзе вядома, што атрымалася. Ігор, дзякуй табе за інфармацыю, а мы, спадарства, пераходзім да іншых тэмаў. Ужо трэці дзень не абнаўляецца стужка тэлеграм-каналаў «Нехта» і «Нехта Лайф». Нам удалося даведацца, што ўсё ў парадку з адміністратарамі гэтага экстрэмісцкага рэсурсу. «Нехта» перабывае ўсяго за некалькі кіламетраў ад Беларусі. Ужо праз лічаныя гадзіны тэлеграм-канал адновіць сваю працу ў ранейшым рэжыме. І мы ўсе даведаемся падрабязнасці. Тэлеграм-каналы «Нехта» і «Нехта Лайф», заснаваныя Сцяпанам Пуцілам, пасля прэзідэнцкіх выбараў сталі самымі папулярнымі апазіцыйнымі рэсурсамі ў Беларусі. Менавіта «Нехту» улады называлі галоўным каардынатарам дзеянняў пратэстоўцаў. У жніўні Сцяпана абвесцілі ў міжнародны вышук, а ў кастрычніку суд у Менску прызнаў матэрыялы і нават лагатып тэлеграм-каналу экстрэмісцкімі. Затое створаны адміністратарамі «Нехты» сатырычны тэлеграм-канал «Лухта» па-ранейшаму не забаронены. Улады пераследуюць і адміністратараў тэлеграм-каналу, і незалежных журналістаў. 108 дзён застаюцца ў зняволенні Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. Але спыніць плын альтэрнатыўнай інфармацыі не атрымліваецца. Мы запыталіся ў жыхароў Менску, каму яны больш давяраюць – праўладным ці незалежным журналістам і блогерам. Все-таки предпочтение дам независимым СМИ, если рассматривать именно в целом вообще эту информацию. Не знаю, мне кажется, что она более правдивая, нежели государственная, потому что государственная нам показывает все-таки ту информацию, которую не хотят, чтобы мы видели. Единственный канал, и то радиоканал, который я уважаю, это канал «Культура» белорусский. Хоть музыка классическая и прочее не мешает работать и так далее. Не наводит на грустные мысли, что называется. А в плане доверия? А в плане доверия не доверяю решительно, как и всей этой системе, которая вот сформулировалась как раковая опухоль на теле белорусского народа. Независимым СМИ, блогерам, телеграм-каналам. Потому что они говорят правду. Независимым. Почему? Ну, потому что провластные СМИ один день говорят одно, второй день другое, соответственно, какое к ним доверие? Нет, не БТ ни в коем случае. Ну, читаем Телеграм, онлайнер, Тутбай. Независимый Тутбаю. А почему? Потому что неправду пишут. Мне больше нравятся БТ государственные. А почему? Ну, я смотрю Лукашенко, мне нравится. Новости показывают, то есть современные. Ну, больше ничего. Больше основные новости наблюдаю за новостями. Я верю своим глазам, как бы. То, что я вижу, то и это. А фотографии, ну, сейчас век цифровых технологий, поделать можно все, что угодно, сказать можно все, что угодно. И наша задача уже основная самим выбирать и фильтровать то, что мы получаем. Может быть, Тутбай чуть-чуть. Да и то не все. В зависимости от раздела. Если политика, то там верить ничему нельзя. На БТ?
Не знаю, я не смотрел БТ, поэтому не могу сказать. Конечно, то, что пишут в Тутбай и в соцсетях. Почему? Ну, потому что это же все видно, что там все ложь, а в настоящей жизни что происходит. 11 гадоў калоніі пагражае бізнэсоўцу, якога абвінавачваюць у замаху на забойства супрацоўніка ДАІ. Пры гэтым не сілавік, а абвінавачаны апынуўся на 3 тыдні ў шпіталі. Сёння на судзе прагучала апошняе слова падсуднага. Падрабязнасці гучнай справы ў Надзеі Бельскай. 45-гадовага бізнэсоўца Александра Троцкага вінавацяць у замаху на забойства супрацоўніка ДАІ. Прокурор Артём Тюменцаў просіць 11 гадоў калоніі. Александра ён лічыць вінаватым. Я думаю, не заслуживает такого наказания. Даже если он и... Ну, нет, никак не 11 лет, это точно тянет. Это правда. На гэтых фота збіты сілавікамі Александр. Гэтак пад канвоем і ў кайданках ён правёў 3 тыдні. Але нягледзячы на гематомы і сляды ад дубінак, пацярпелы інспектар ДАІ Владзімір Юраў. Нібыта 12 жніўня Александр наўмысна правёз яго на капоце машыны. Паводле следства той атрымаў цялеснае пашкоджанне без кароткачасовага расстройства здароўя. Але ўсе доказы гэта сведчанні міліцыянтаў, запісаў з відэарэгістратара няма. Няма доказаў факту наезда на супрацоўніка ДАІ. А ніякіх. Няма відэа. Яны просто згубіліся недзе. Вось блізкія, з блізкіх апор там. А недзе здалёк ёсць. Яны это як доказы прадстаўляюць, дзе не бачна літаральна нічога. Паводле Александра адчыніць дзверы ён пабаяўся, але прапанаваў даць дакументы праз акно. Пасля гэтага Юраў нацэліў яму ў галаву пісталет. Александр, баючыся за сваё жыццё, выкруціў стырно ўлева і паехаў. Пазней Александра затрымалі. Са слова адваката Александра, спачатку выйсці з аўтамабіля патрабаваў амапавец, на што не мае права. Таму дзеянні падабароннага адпавядаюць закону. Абаронца падкрэслівае, што прычынаю наезду была не спроба забойства, а спроба з'ехаць з месца, дзе яму пагражала небяспека. Если честно, я почти проплакала. Вот. Не знаю даже, что сказать. У апошнім слове Александр папрасіў прабачэння ў сям'і ды блізкіх за тое, што можа пакінуць іх на пэўны час. Я всегда считал, что если ты честно из души делаешь свое дело, доброжелательное отношение с людьми и стремишься приносить пользу, это и есть самый минимум, за который никогда не будет стыдно. Суддзя Сергей Хрыпач абвесціць прысуд 5 сакавіка. Надзея Бельская, Белсат. Справядлівасці няма. З такім надпісам на аркушы паперы падсудны Ігар Банцар сустракаў тых, хто прыйшоў на судовы працэс. Журналісту і музыку пагражае да 3 гадоў зняволення. Чым не дагадзіў уладам смелы гарадзенец і як з яго за гэта здзекуюцца, распавядзе Юлія Цяльпук. Маленькая заля, каб абмежаваць доступ блізкім і забарона здымаць. У суде Ленінскага раёну горадні Ігар Банцар разгарнуў аркуш з надпісам «Справядлівасці няма». Запатрабаваў вядзення працэсу па-беларуску, адмовіўся ад абароны і абвесціў сухую галадоўку. Артыкул 339, частка 3, хуліганства. Адказнасць ад штрафу да зняволення на 3 гады. Затрымалі гарадзенскага актывіста ў кастрычніку, калі ён затанчыў без ніжняй бялізны перад міліцыянтамі. У дадатак раней удзельнічаў у пратэстах. Больш за 4 месяцы ён правёў у гарадзенскім следчым ізалятары, адкуль на месяц яго забіралі ў псіхіятрыю ў навінкі, а ў лютым на 15 дзён замыкалі ў карцары. Ігар – вакаліст панк-рокавага гурта «Містер Ікс», у тэкстах якога увесь светапогляд уздоўж, упоперак і насуперак рэпрэсіўнай сістэме, як у мастацтве, гэтак і ў паўсядзённасці. Вот, а дополнение у вас кидишка в 1,5 килограмма, которой можно людям наносить травмы и увечья. Поэтому давайте вы не будете рассказывать, как у нас ГАИ работает. Сдымай все. Меня нелегально только что обшукал супрацоўнік милиции. Коллеги и знакомые не выключают, что такая прамота – яшчэ одна з прычынаў катаванняў за кратамі.
Это внутренняя свобода, якая звязана з гэтай музыкай, яна не даспадобы беларускай уладзе. Фактычна яму помсцяць вось за гэтыя яго перформансы, якія былі гучныя, пра якія размаўлялі людзі, якія былі ў інтэрнэце. І вось гэта прывяло яго за краты. Са жніўня 2020 года Ігора Банцара не раз затрымлівалі падчас вулічных акцыяў. Тады ён адседзеў 18 дзён на соднях і заплаціў штраф. Дома яго чакае жонка Анжаліка. Я спадзяюся, што гэта абыдзецца нейкім меншымі стратамі, правда. А што тут улады, гледзячы на тое, што адбываецца ў нашай краіне на сённяшні дзень, і якія будуць крокі і прокурора, правда, і суддзі, я тут трудно што-небудзь прадказаць. Я не могу петь в стену. Надо, чтобы были люди, чтобы были аплодисменты. Падтрымаць Ігора ў суд прыйшлі больш за 30 асобаў. Працяг 4 сакавіка. Юлія Цяльпук, Белсат. Давялі. Крама тавараў з нацыянальнай сімволікай сімвал BOI зачыняецца на неакрэслены тэрмін. Натуральна, не па сваёй волі. З шырокага асартыменту тавараў з беларускім нацыянальным каларытам можна будзе набыць толькі 6 электронных тавараў. Апошняй кропляй было тое, што калі 30 студзеня до нас прыйшлі з праверкай, забралі абсалютна ўвесь тавар, дакументы, тэхніку, і ўжо прайшоў месяц, выйшлі супрацоўнікі з сутак, там двое сядзелі па 15, двое па 20 сутак, і да гэтага часу ніякай інфармацыі мы не атрымалі. То бок была праверка, у межах праверкі забралі і ўсё. І на сённяшні дзень, пачынаючы з лета, такіх праверак у нас не адна была. Зараз у розных дзяржаўных органах утрымліваецца там тавару і нашых рэчаў на суму больш за 50 000 рублёў. І утрымліваць памяшканне, штат супрацоўнікаў, калі мы ў такім падвешаным стане і не ведаем, што рабіць далей, вельмі складана. У нас засталіся даволі вялікія, магутныя сацыяльныя сеткі, дзе мы, як і раней, будзем працягваць такую весці асветніцкую справу, расказваць пра нейкія важныя грамадскія з'явы, там пра падзеі ў сферы культуры, пра нейкія гістарычныя факты, і будзем актыўна працягваць весці, калі ўжо не камерцыйную дзейнасць, то больш такую асветніцкую. Менск адзначае свой дзень народзінаў. 3 сакавіка 1067 года горад упершыню згадваецца ў летапісе «Аповесць мінулых часоў». З таго часу бярэ адлік яго гісторыя. У падарожжа па гістарычных месцах сталіцы нас запрашае Александра Дорская. 3 сакавіка адбылася знакамітая бітва на рацэ Нямізе, якая цякла вось тут, пад мостам, на якім я стаю, дзе цяпер аднайменны гандлёвы дом. Бітва скончылася сумна, войска полацкага князя Ўсяслава Чарадзея было разбітае. Але, дзякуючы гэтай падзеі, Менск упершыню узгадалі ў летапісах. У дзень народзінаў горада мы папрасілі знаўцаў Менска распавесці пра свае любімыя гістарычныя мясціны. Мастацтвазнаўца Сяргей Харэўскі вядзе нас вуліцамі ракаўскага прадмесця, якое называе самым аўтэнтычным месцам у горадзе. Бо тут усё захавалася гэтак, як ён памятае з дзяцінства. Натуральна, прыемна праз 45 гадоў, і нават больш можа, знайсці в той самы кафетэрій, вдыхнуць той самы водар свежых булак і той самай кавы, што і была тут в часы майго дзяцінства. Многім дамам тут па 150, некаторым па 200 гадоў. На шчасце, тут засталася тая планіроўка гістарычная. Фактычна нічога тут не змянілася з часоў Першай сусветнай вайны. Дэталь пра кожны дом можна распавядаць, цэлая гісторыя. А вось у гэтых дзвярах цудам ацалела мезуза. Мезуза – это скрутак з малітваю, рукапісны в габрэйскай традыцыі. І для Менска это, конечно, унікальны артефакт. І дом цяпер так завецца прастамоўе, дом з мезузаю. З вуліцы Ракаўскай перамяшчаемся ў раён нацыянальнай бібліятэкі. Вядомы экскурсавод Тимофей Акудовіч знаходзіць менскую аўтэнтыку не ў гістарычным цэнтры, а на беразе вадасховішча. Чаму менавіта Слепянскую водную сістэму вы назвалі сваім любімым месцам гораду?
Сляпянская водная система – это супермасштабный ландшафтный объект советских дизайнеров, у тым ліку і тэхнічны. Это конец 60-х годов было принято такое складанае рашэнне подцягнуць ваду з рэчкі Вілі сюды у Мінск. І для гэтага быў прарыты 60-кіламетровы канал, выкапана тавілейская водная система. Экскурсавод раіць проста шпацыраваць уздоўж Сляпянкі, а гэта 22 кіламетры, і прыкмячаць на сваім шляху прыгажосць. Это, твор мастацтва. Мы уже, знаете, крыху привыкли, что это уже такое. Все выходят с дому, просто гуляют тут с детьми. Але калі паглядзець глобальна, ацаніць усе гэтыя шматлікія каскады, тэхнічныя рашэнні, мастацкія прыёмы, мазаікі, камяні, астравы, якія на этой досыць невялікай, нешырокай вадаёме знаходзяцца, яно ўражвае. Вось такі розны нечаканы Менск адкрываецца ўсім, хто прагне новых уражанняў ад любімага гораду. Александра Дорская, Белсат. Беларусь балансуе на краі эканамічнай бездані. Пры разумным падыходзе трываласці хопіць на год. Калі ж працягнецца бяздумная палітыка, то ўжо праз некалькі месяцаў можа здарыцца крызіс. Пра гэта размова адразу пасля аб'ектыву. Не прапусціце. Я ж развітваюся са спадарствам да заўтра. Усяго вам самага добрага і беражыце сябе.